Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. І сёння я хочу распавесці вам пра неверагодна, просто неверагодна прыгожую кветку. Я бы сказала, нават неверагодны цуд, і кветка гэта называецца кветка Галгофы. І, дарэчы, ну як, дрэва назваць кветкай, але гэта кветка дрэва. І сапраўды вельмі цікавая расліна. Яна, канешне, ну, як кажуць, не наша сваячка, яна не жыве ў Беларусі. Увогуле мы, напэўна, ў Беларусі ніколі не пабачым, бо для яе тут холодна. Але у такіх цёплых краінах яна досыць шырока вядома менавіта як кветка Галгофы. І што ж гэта за кветка? Гэта дрэва, якое называецца Делонікс каралеўскі. Каралеўскі – гэта сапраўдная батанічная назва гэтай расліны. Вельмі такая для мяне вялікая цікавостка, як для батаніка. І вось я падзялюся гэтай думкай з вами. Бо заўжды, калі даюць назву, адна назва першай расліны, яна тлумачыць, што за расліна, а другая як бы дапаўняе. Напрыклад, там сіренька вулгаріс, сірень абыкновенная. І заўжды расліны, яны маюць ці афіцынале лекарственнае, так, лекавае расшыренне, такое другое імя, ці вулгаріс звычайнае. А тут у нас, вось менавіта у пэўным гэтым выпадку, гэта каралеўскі. І вось нават батанікі вызначылі, што расліна, гэтая кветка, яна каралеўская. Делонікс каралеўскі або кветка Галгофы. Менавіта не дрэва, а кветка Галгофы. Канешне, гэта неверагодны цуд, могуць пабачыць па фотаздымках, якія зараз, напэўна, ёсць на экране мае гледачы. Крыху не так шанцуе слухачам, але вы толькі сабе ўявіце, гэта вельмі прыгожа, і я вельмі буду старацца сваімі нейкімі словамі апісаць гэтую неймаверную прыгажосць, гэты неверагодны батанічны цуд, які стварыў для нас пан Бог. Але давайте паразмаўляем менавіта пра гэтую расліну. Для мяне гэта цікава, і чаму я абрала гэтую расліну, гэтае дрэва, каб распавесці. Неверагодна тое, што адкрылі гэтае дрэва досыць блізка да нас па часе. Вось сёння 2025 год, а усяму навуковаму свету гэтае дрэва стала вядома толькі з 1824 года. І знайшлі гэтае дрэва не дзе-небудзь, а на далёкім ад нас востраве Мадагаскары. Там ёсць такія пусташы, вось менавіта там рос гэты Делонікс. Калі яго знайшлі, то дрэва гэта вельмі так спадабалася, уразіла, пачалі шукаць яму імя. Вось, і цікава, што, ну, каралеўскі, разумела, я патлумачыла, так? А вось Делонікс, хтосьці пачуе тут онікс, нейкі камень, не камень. Навукоўцы, яны взялі грэцкае слова анікс, што вызначае кіпцік, когцік. І далі гэтую назву расліны тым, што кветка мае такі выгнутыя тычынкі. І вось гэтыя выгнутыя тычынкі, яны нагадвалі батанікам когцікі, кіпцікі. І вось менавіта ад грэцкага слова кіпцік, онікс і произошло Делонікс. Вось, так далі імя гэтай расліне. Часам хтосьці можа знайсці гэтае дрэва не толькі пад лацінскай назвай, але ёсць і такая больш народная назва. Ну, для нас яна будзе гучаць крыху незвычайна. Дазволю сабе нават яе зачытаць амаль што па слагах. Поінчіана. Поінчіана. Завуць гэтую дрэва, вось гэтую расліну, там на яе радзіме, ды і далей пацягнулася па свеце ўжо, дзе яна потым расла і расце, дарэчы. Чаму ж гэтая кветка мае яшчэ і такую народную мянушку поінчіана? Справа ж тым, што калі гэту кветку толькі знайшлі, калі яе так для шырокага грамадства адкрылі, то трэба было неяк вось яе назваць, нейкі такі вось гонар надаць ёй. Ну і, канешне, назвалі гэтую расліну поінчіанай у гонар Піліпа де Лонгвілье де Пуанчі. Гэта французскі дваранін, і ён быў
ну, калі можна так сказаць, мэрам карыбскіх вастравоў увогуле у індійскім штаце быў такі досыць вядомы палітычны дзеяч з боку Францыі. Вось. І менавіта ў яго гонар вырашылі батанікі неяк так гэту кветку назваць. Але далей гэта назва засталася толькі мясцовай. І мы далей ведаем гэту расліну ўжо менавіта як дэлонікс каралеўскі. Але радзіма гэтай расліны Мадагаскар. І адтуль яна пачынае трапляць у іншыя краіны. Яе пачынаюць развозіць шырока па свеце, бо квітнее вельмі прыгожа, пра гэта я скажу крыху пазней. Вось, і такім менавіта шляхам праз яе неверагодную прыгажосць у перыяд квітнення яна трапляе ў Еўропу. Там яна не прыжываецца, бо ў Еўропе досыць халодна. Канешне, яна яшчэ патрапіла там і ў Аўстралію, і ў Кітай, але там яна расце, квітнее, ўсё добра. Вось, і трапляе яна менавіта ў Еўропу. Адтуль яна з манахамі, адтуль яна з, як кажуць, тэўтонцамі, нават я такое даследаванне чытала, не ведаю, ці праўда, ці не, з крыжакамі, дарэчы, ёсць яшчэ такое меркаванне, трапляе ўжо ў Ізраіль. І вось там яна становіцца галоўнай такой гераіняй батанічнага свету. Бо клімат прыйшоўся па душы гэтай кветкі, гэтаму дрэву. І Ізраіль зараз асноўнае месца, дзе гэтая расліна вырошчваецца. У Ізраілі, крыху ў Акабе ёсць дэлонікс, такі, шмат расце. Ну і ў ЗША, але гэта такі цёплыя штаты, накшталт Каліфорніі, напрыклад. Вось. Там таксама шырока садзяць. І далей ужо з Ізраілю яна пачынае рухацца па краінах. І вось менавіта ў гэты перыяд, гэта дзесьці пачатак мінулага стагоддзя, вельмі такая вялікая цікавостка, і нараджаецца легенда. Гэта легенда маладая пра дэлонікс, але яна мяне захапляе тым, што вось мы можам прасачыць, калі і дзе і як яна нарадзілася. З ордэнам святога Тамаша яна трапляе ўжо з монахамі, дарэчы, з святарамі. Яна трапляе далей ужо ў краіны Інданезіі, яна трапляе ў Кітай, зноў ж такі яе нібыта пераадкрываюць, але там яна была вядома, а тут яе прывозяць як нешта новае дзіўнае. І мясцовыя глядзяць, так мы ж яе малі, а тут нам зноў яе прывезлі, якая такая цікавостка ўзнікае. І яны пачынаюць захапляцца гэтым дрэвам. І, канешне, вось гэта суполка хрысціян святога Тамаша, яна дае гэтую назву гэтай кветкі, кветка Галгофы. Ёсць вельмі прыгожая легенда. Лічыцца, што дрэва невялікае, малое, кволае, яно расло каля Галгофы. Ну, а я ж ўжо казала, што тады яно расці не магло. Яго толькі адкрылі ў 1824 годзе. Але легенду маем такую, што яно там расло, вось, і калі Езуса ўжо ўкрыжавалі, і кроў яго пацякла па крыжы, дакранулася зямлі, зямля яе ўпітала, і вось гэтае дрэва сваімі каранямі нібыта нацягнула у сабе ўласна вось гэтую кроў пана Езуса. І гэтую пралітую кроў дрэва настолькі узрушана прыняло, што пачало квітнець. І што нібыта кветкі дагэтуль былі і белыя, і ружовыя, але пасля тых падзей на Галгофе кветкі сталі толькі чырвонымі, ярка чырвонымі. І гэтае дрэва квітнее заўжды ў красавіку, дзесьці пачынае канец сакавіка, красавік, май. І, дарэчы, часам і летам. Можа, яшчэ квітней доўга вельмі. І квітнець яно пачынае найчасцей за ўсё да Вялікадня. То бок адсюль і пайшло, што гэта кветка Галгофы. Дрэва, якое памятае падзеі гэтай Галгофы, дрэва, якое напітала пралітую кроў пана Езуса і стала адгэтуль чырвоным. Вось такая хрысціянская, маладая, але вельмі прыгожая легенда. І так, сапраўды, гэта дрэва ведаюць як
кветку галгофы, менавіта не дрэва, а кветку. І зараз я хачу, каб вы паглядзелі на гэтыя кветкі, бо яны фантастычныя. Дарэчы, дрэва вельмі цікавае. Яно на сваёй радзіме на Мадагаскары досыць высокі, можа быць. Але калі яно апынулася ўжо ў Ізраілі, то яго вышыня невялікая, і ён хутчэй, гэты дэлонікс, ён хутчэй расце ў бакі. І вось уявіце сабе, чымсьці яно здалёк, лісты, канешне, вельмі адрозніваюцца, нагадвае наш звычайны каштан. Вы зараз уявілі, а далей гэты каштан расцягніце у сваім такім воображэнні, так, 10 на метраў 5-12. Вось дрэва, крона якога 12 метраў. Кветкі вогненна чырвоныя, яркія, пламяністыя. Вось як нашыя каштаны ўвесну квітнеюць, так, усё дрэва ў белых кветках, але мы бачым лісты, а там крона смыкаецца ад адних толькі кветак. Таму гэта не дрэва галгофы, а менавіта кветка галгофы. Атрымоўваецца дрэва з адних толькі ярка чырвоных, такіх крывяністых амаль што кветак. Кветкі вельмі прыгожыя. Яны незвычайныя. Ну, пра кіпцік я ўжо вам казала. У кветкі 4 пялёсткі аднолькавыя. Яны досыць вялікія, да 8 сантыметраў даўжынёй такой. І ёсць 5-я пялёстка. Вось менавіта яна і нагадвае гэты кіпцік. Яна расце вертыкальна ўверх. І гэты вось пялёстачку, гэты лепесток, яго яшчэ часам называюць ветразем, бо ён гуляе такую важную ролю ў прыцягненні насякомых для такога перакрыжавання, для апылення абоеполых гэтых кветак. Лісты. Яны вельмі цікавыя лісця, так казаць, яны чымсьці днём нагадваюць папараць кветку, нагадваюць лісты папараці. А нанач яны сварочваюцца. Ось такое пацешнае лісце. Здалёк здаецца, што вось дрэва днём оно квітнела, а нанач нібыта яно завяла. Лісты сварочваюцца. Дрэва адносіцца да, на хвіліначку, увага, сямейства бабовых. Так, яго родзічы, гэта бабы, гэта клевер і іншыя там усе расліны, якія адносяцца да сямейства фабацыя, бабовых. І, канешне, калі дрэва квітнела, потым завязваюцца плады. І вось зараз уявіце сабе велізарнае дрэва, якое ўсё пакрыта плёнамі, пладамі, і яны дзесьці 60 сантыметраў, і гэта сапраўдныя бабовыя стручкі. Вось такі, я бы казала, жарт, напэўна, ад створцы гэтага сусвету, ад гэтага архітэктара нашай сучаснасці, нашага света, які мы бачым, дрэва, якое пакрыта проста бабамі. А дагэтуль яно было вельмі прыгожым і чырванела. І лісты ў яго таксама пацешныя. Днём яны ёсць, а нанач яны сварачваюцца. Чаму так шырока скарысталі гэта дрэва ў Ізраілі? Ведаеце, тут таксама ёсць цікавостка, бо крона вялікая, да 12 метраў. Крона настолькі густая і плотная, што ў гэтага дрэва, што пад ёй нічога не расце, пад гэтай кронай. Пад гэтым дрэвам амаль што няма ніякай іншай расліннасці. Вось, і сталі шырока садзіць, бо ад тых пальмаў мясцовых, ніякай пользы няма. Ценю няма гэтай прахлады ў жару. А ад дэлонікса, ад кветкі галгофы, ёсць. Таму гэты дрэвы пачалі шырока высаджваць. Няма амаль што ні адзінага там парку ў Ізраілі, дзе гэтых дрэў не пасаджана зашмат, менавіта, каб у жару улетку яны далі нейкі цень людзям. І вось так гэта дрэва стала амаль што нацыянальным дрэвам Ізраіля. Цікава тое, што яно досыць такое цеплалюбівае, яно не жыве там, дзе халодна. І быў такі выпадак, калі я нічога не блытаю, 1950 год, калі ў Ізраілі амаль што ўсе гэтыя дрэвы памерзлі. За зіму яны вымерзлі, у іх было халодна. Вось, і, канешне, мясцовыя былі так ураджаны тым, што яны засталіся без гэтай прыгажосці, што адрадзілі усе гэтыя дрэвы, зноў ж такі іх садзілі, шукалі сажанцы, прывозілі здалёк, вось, шырока займаліся гэтым пытаннем. Квітнее, дэлонікс, я ўжо казала, асноўным красавік. Пачынаецца такое моцнае квітненне.
вельмі такая таксама, на мой погляд, цікавая такая рэч. На сваёй радзіме на Мадагаскары ўсе дрэвы зацвітаюць пэўны тэрмін у адзін і той жа час. А вось калі яны пачынаюць вандраваць па свеце і апынаюцца ў нейкіх іншых краінах, то квітнеюць яны тады, калі будуць мець сваё ўласнае жаданне. Батанікі б'юцца над гэтым пытаннем, адказу не маюць. Як так? Нават два суседніх дрэвы могуць квітнець у розны час. Адно можа заквітнець у красавіку, другое захацела заквітнела ў ліпені. Вось такое права на самастойнасць яны атрымалі, калі пачалі расці на святой зямлі ў Ізраіля. І сапраўды квітнеюць яны у розны час, але, як я ўжо казала, людзі заўважылі, што найчасцей за ўсё дрэва пачынае вельмі моцна квітнець менавіта да Вялікадня. Крыху, чуть-чуть, так вось, крыху раней. Квітнее як? Чым старэйшае дрэва, тым буйнейшае квітненне ў яго, тым больш яркіх гэтых пунцовых кветак. Гэта таксама незвычайна, бо заўжды, чым больш старое дрэва становіцца такое сталае па ўзросце ў двухкосе, да, то кветак мы атрымоўваем менш, пладоў меншых і так далей. Гэта ні для каго не такі не сакрэт. У выпадку з кветкай галгофы ўсё наадварот. Чым больш гадоў дрэву, тым больш моцнае квітненне ў яго ёсць. І маладыя дрэвы, яны досыць доўгі час, гадоў 5, напэўна, 6, могуць нават не квітнець. І гэта таксама такі час, калі трэба вось пачакаць, калі дрэва ўздыме свае галіны, калі нарасціць гэтую крону. Вось, і часам людзі не маюць такога жадання чакаць. Часам садзяць нейкія расліны, які хутчэй будуць даваць гэта квітненне. Ну, напрыклад, той жа бэс, так, ужо пасадзіў, на другі год павінны быць кветкі. Вось, а ў выпадку з дэлоніксам усе вельмі так цярпяліва чакаюць гэтага квітнення. І цікавая справа, што калі ў Ізраілі вось гэта асаблівасць гэтага росту дэлоніксу, калі вось гэта асаблівасць яго квітнець, калі захоча, разрастацца больш у бакі, чым увысь, квітнець так моцна, даваць такія галіны моцныя, што пад ім нічога не расце, сыграла такі вельмі жорсткі жарт з дэлоніксам на яго радзіме на Мадагаскары. Бо там, у такой прыроднай калысцы, дзе гэтае дрэва было задумана панам Богам, яго амаль што ўжо не асталася. Так, па прычыне таго, што калі дрэва разрастаецца і дае вялікі цень, пад ім нічога не расце, менавіта з-за гэтай прычыны там гэтыя дрэвы амаль што знішчаныя. Іх высякалі, высякаюць, бо павінны быць землі, дзе буду штосьці садзіць, і там дэлонікс амаль што прапаў. Тыя тэрыторыі, куды ён трапіў, дзякуючы там нейкім пілігрымам, святарам, манахам, таргоўцам, гандлярам, так і гэтак далей, куды ён таксама расцёкся па свеце. Так, там таксама часам паўстае такое пытанне. Напрыклад, я цікавілася, вось у Аўстраліі яго таксама лічуць амаль што сарняком, попросту кажучы, і таксама гэта дрэва там шырока ссякаюць, бо яно разрастаецца і пад ім нічога больш не расце. Гэта не патрэбна мясцовым. Ніхто не захапляецца так шырока яго квітненнем. Вось там гэта дрэва таксама ссякаюць. Такі сумны факт, на мой погляд. Яшчэ вельмі такая, на мой погляд, вялікая такая цікавостка, што яшчэ захапляе мяне ў кветкі галгофе. Вось усе расліны, яны жывуць дзякуючы фотасінтэзу. Лісты у дэлонікса, як я казала, ўжо вельмі такія цікавыя, днём яны ёсць, на нашы яны сварачваюцца, а яны паяўляюцца накшталт перад менавіта квітненнем. Калі кветка пачынае распускацца, вось дрэва квітнее, то гэтых лістоў амаль што не відна. Вось як у пэўны час дрэва жыве, якім цудам, бо лісты закрыты ад сонца кветкамі, і дакладна фотасінтэз там ідзе не на ўсе 100%, як павінна быць, як мае быць. Як гэтая кветка там выжывае, вось таксама цікавыя такія разважанні былі, батанічныя чытала,
што трывае досыць доўга, некалькі месяцаў. Вось на такім, калі можна сказаць, пост у дрэва. Няма фотасінтэзу на ўсе 100%. Калі дрэва адцвітае, лісты ёсць, яны працягваюць жыць, фотасінтэзіраваць, вось, і дзесьці ўжо ў восень дрэва іх скідае. І ў іх сапраўды такой ёсць перыяд пакоя, калі яно стаіць, амаль што лысае. І потым зноў, бліжэй да Вялікадня, якраз як пачынаецца Вялікі пост, дрэва пачынае ажываць, прасыпаюцца новыя лісты, далей ідуць бутоны, і ўжо дзесьці да Вялікадня ўсё гэта ўзрываецца такой сімфоніяй прыгожых, неверагодных чырвоных кветак. Па легендзе, гэта дрэва памятае кроў Хрыста, таму і ёсць кветка Галгофы. Вось такі сёння аповед, такая гісторыя ў мяне для вас была загатавана. Спадзяюся, гледачы натхняцца, магчыма, хтосьці яшчэ паглядзіць самастойна дзесьці ў інтэрнэце, як гэта выглядае, бо сапраўды вельмі прыгожа. Слухачы, вельмі шчыра раю, знайдзіце хвілінку, проста пабачце гэтую расліну, можна запытаць у Гугла, як яна выглядае, бо гэта фантастычная з'ява. Вось паверце, ніколі такога квітнеючага неверагоднага цуду вы дагэтуль не бачылі. Гэта сапраўды нейкі такі батанічны кветкавы цуд. Вось, сёння была з вами Анастасія Аўдзевіч і легенда пра кветку Галгофы. З Богом! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.